Знову усіх вітаю, брати і сестри, на моїм каналі. На сувязі Бароха першая. Сёння ўжо амаль самый конец осені. Засталіся тут пару дзён до зимы. І ось я вам тут показываю азерцо, якое мы называем Бязрыбіца. Такую назву гэтае возера атрымала пасля Вялікай айчыннай вайны. Мясцовыя жыхары назвалі гэтае возера так, бо ў часы акупацыі немцы пралі тут адзенне каўстычнай содай, і з гэтай прычыны возера аказалось настолькі хімічна забруджаным, што тут не засталося ні рыбы, ні жабак. Нават у нашыя часы я тут жаб ніколі не чуў. Хаця пагаворваюць, што рыба ўжо тут ёсць. Хаця рыбакоў я тут не бачыў.